На працягу больш за 60 год Беларускі фонд міру аб'ядноўвае ў сваіх шэрагах людзей самых розных прафесій, узростаў і веравызнанняў. Таму што для кожнага чалавека важнымі былі і будуць заставацца прынцыпы ўзаемапавагі, дружбы, міласэрнасці. А сказаць свае словы ў падтрымку міру можна рознымі спосабамі. Творчы варыянт – адзін з самых любімых у школьнікаў і моладзі. В этом году очень много заявок на него. В том году было около 10 участников, в этом уже 30. В нашей Минской области существует 27 школ мира уже. И было разослано 7 приглашений поучаствовать в этом фестивале. Пока наши белорусы, соотечественники, бороздят просторы космоса, другие модернизируют промышленность, мы тоже на белорусской молодеческой земле хотели бы в дружественной атмосфере провести этот конкурс ради мира. И это очень важно. Арганізатарам і ідэйным натхняльнікам конкурсу фестывалю з'яўляецца Мінскае абласное аддзяленне Беларускага фонду міру. Творчы турнір праходзіць ужо ў другі раз. Удзел у ім прымаюць юныя вакалісты ў розных намінацыях. Журы ў выступленнях ацэньвала ўзровень выканаўчага майстэрства, артыстызм, сцэнічныя вобразы і раскрыццё тэматычнага зместу нумара. Многія ансамблі і дуэты свае праграмы упрыгожвалі танцавальнымі элементамі. Зразумела, кожны нумар юныя артысты стараліся выканаць не толькі дасканала з музычных позиций, але со шчырымі эмоциями, з адпаведным настроем. Сегодня я исполню сольную вокальную песню «Посмотри на этот мир» и поделюсь с вами своей любовью к родине. Мы впервые участвуем в конкурсе «Голос мира». Своей песней мы хотим передать всю нашу любовь к родине, показать наш патриотизм. Мы участники различных фестивалей, конкурсов, мы лауреаты и дипломаты различных республиканских и международных конкурсов. Усе канкурсанты атрымалі салодкія прызы, а пераможцы і прызёры сваю хвіліну славы. Члены журы пажадалі арганізатарам з кожным годам пашыраць геаграфію удзельнікаў, а юным артыстам радаваць гледачоў новымі цікавымі праграмамі. А яшчэ актыўна ўдзельнічаць ва ўсіх справах раённага фонду міру. Мерапрыемстваў там праводзіцца шмат цікавых і розных, а творчае аздабленне любой справы заўсёды ўспрымаецца на ўра. Мне очень приятно, что по итогам 23 года молодеческое отделение Белорусского фонда мира было признано лучшим в Минской области. Это большой труд и членов правления, и общественности, которые участвуют и в больших мероприятиях, и, безусловно, в тех марафонах мира, которые проводятся на предприятиях и учреждениях нашего города. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТБ.